У эфире телеканала МКТБ «Новины час мясцовы» вас вітаю я, Аліся Ушакова, и сегодня у выпуску. Калі хочаш змяніць свет, пачні з сябе. Такі дэвіз у клуба ЮНЕСКО «Планета», што дзейнічае на базе Цэнтра творчасці дзяцей і моладзі «Маладзік». Захавай сабе жыццё, заклікае Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна. У перыяд 7 па 17 кастрычніка ДАІ праводзіць рэспубліканскую прафілактычную акцыю па папярэджанні дарожна-транспартных здарэнняў. Электронную інтэрактыўную карту «Моя радзіма Беларусь» прадставілі ў сталіцы. Даведнік як пазнавальны рэсурс пашырыць веды пра краіну. Калі хочаш змяніць свет, пачні з сябе. Такі дэвіз у клуба ЮНЕСКО «Планета», што дзейнічае на базе Маладзечанскага цэнтра творчасці дзяцей і моладзі «Маладзік». Педагогі цэнтра сталі ўдзельнікамі экалагічнага рэспубліканскага праекта і прайшлі навучанне ў сталіцы. Зараз яны перадаюць свае веды школьнікам. На гэтым ланцужок не скончыцца. Школьнікі ў сваю чаргу данясуць інфармацыю дзецям з гарадскіх навучальных устаноў. Сейчас мы обучаем школьников. Это молодежно-волонтерская сеть «Экология на пальцах». Ребят, 12 пар школьников из нашего города пройдут обучение трехдневное для того, чтобы дальше внести это в массы и обучить школьников по принципу «равный обучает равного», повысить экологическую культуру. Раздзельны збор смецця, эканомія вады, электрычнасці, выкарыстанне шматразовых пакетаў і посуду замест аднаразовых, ровар замест аўтамабіля. Нават самыя простыя спосабы могуць істотна змяніць экалагічную абстаноўку вакол нас. Стан навакольнага асяроддзя становіцца ўсё больш важнай тэмай для ўсяго свету. Аднак, кажучы аб экалагічных праблемах, мы часта лічым, што іх прычыны, а таксама магчымасці рашэння залежаць ад кагосьці іншага. У гэтым памылка. Трэнінгавыя мерапрыемствы, тэарэтычны матэрыял, а затым і практыка на базе клуба праходзяць заняткі, на якіх падлеткі пашыраюць свае веды аб экалогіі. Узрост вучняў ад 12 до 16 гадоў. Гэта дабравольцы з 12 школ горада, што нераўнадушныя да сусветных праблем. Захаваць планету для нашчадкаў – такая мэта праекта. Жыць у экалагічна чыстым навакольным асяродку марыць кожны, але для гэтага варта быць актыўным. То, в каком состоянии находится сейчас мир, это все из-за нас, из-за того, что мы порой даже не можем банально утилизировать мусор. И то, что Беларусь тратит деньги на то, чтобы закупать мусор. У нас мусора много, но мы не можем его утилизировать. Эта тема очень актуальна сейчас в нашем современном мире, потому что многие люди не задумываются о экологии. Вот мы как раз говорили о том, что даже, например, в океане существует такой так называемый мусорный континент, где огромное скопление просто пластика, различного мусора, из-за которого гибнет большое количество животных. Можно донести до людей то, что каждый человек важен, что если ты выбросишь там какую-нибудь бумажку на улице, тебе будет казаться, что да, что случится от этого. Но на самом деле каждый человек – это важная часть нашего мира, и каждый может помочь даже просто элементарно разделяя мусор по разным контейнерам. Тэлефонная сувязь як сродак вырашэння праблемных пытанняў. У гэту суботу 12 кастрычніка на прамой тэлефоннай лініі званкі будзе прымаць намеснік старшыні Мінскага абласнога выканаўчага камітэта Сергей Пятрович Неўмяржыцкі. Звярнуцца да яго магчыма па тэлефоне 8017 541 60 з 9 раніцы і да 12 дня. У Маладзечне ў гэты ж дзень і час на прамую сувязь з грамадзянамі выйдзе Актанаровіч Геннадзь Рамуальдавіч, намеснік старшыні Маладзечанскага райвыканкаму, што курыруе пытанні эканомікі, бюджэтна-падатковай і грашова-крэдытнай палітыкі. Тэлефон для сувязі 77 78 58. У Маладзечне знайшлі 19-гадовага хлопца, які знік у ноч суботы на нядзелю. Па вядомых абставінах ён адпачываў у адным з гарадскіх бараў, а пасля закрыцця пайшоў у невядомым напрамку, і да панядзелка яго месцазнаходжанне было невядома. Пошукамі маладога чалавека займаліся супрацоўнікі крымінальнага вышуку Маладзечанскага РАУС і валанцёры пошукава-выратавальнага атрада «Анёл». Цела хлопца знойдзена 7 кастрычніка ў возеры гарадскога парка імя Перамогі. Паводле папярэдняй інфармацыі Маладзечанскага РАУС бачных прыкмет цялесных пашкоджанняў няма. Абставіны смерці высвятляюцца, прызначана правядзенне неабходных экспертыз. Яшчэ адна аператыўная інфармацыя. Жыхар Маладзечны сышоў на працу і знік. Супрацоўнікі крымінальнага вышуку Маладзечанскага РАУС шукаюць Сургеневіча Мечыслава Генрыкавіча, 1974 года нараджэння, які пражывае ў горадзе Маладзечна. Аб знікненні 44-гадовага мужчыну міліцыю паведаміла сваячка, жыхарка горада Ліды. Жанчына распавяла, што 25 верасня брат сышоў на працу, пасля чаго перастаў выходзіць на сувязь.
Месцазнаходжанне мужчыны невядома ўжо амаль 2 тыдні. Прыкметы адшукваемага. На выгляд 44-45 гадоў, рост каля 160 сантыметраў сярэдняга целаскладу. Валасы светла-русыя прамыя, сярэдняй даўжыні, памер абутку 42-43. На момант знікнення быў апрануты ў чорныя штаны і красоўкі. Маладзечынскі раус пераканаўча просіць грамадзян, якія ведаюць што-небудзь пра месцазнаходжанне зніклага, паведаміць у міліцыю па тэлефонах на экране альбо па адрасе горад Маладзечна, вуліца Галіцкага, 23. Захавай сабе жыццё, заклікае Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна. У перыяд 7 і да 17 кастрычніка ДАІ праводзіць рэспубліканскую прафілактычную акцыю па папярэджанні дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам пешаходаў, папулярызацыі выкарыстання флікераў у цёмны час сутак. У ходзе мерапрыемства будуць праводзіцца рэйды па адпрацоўцы ў гадзіны пік і ў цёмны час сутак нерэгуляваных пешаходных пераходаў, участкаў аўтамабільных дарог, вуліц населеных пунктаў, найбольш схільных рызыцы здзяйснення наездаў на пешаходаў. За 9 месяцаў гэтага года на тэрыторыі Мінскай вобласці з удзелам пешаходу адбылося 142 дарожна-транспартных здарэння, у якіх 35 чалавек загінулі і 112 траўмаваныя. Практычна ўсе аварыі здарыліся ў цёмны час сутак, прычым большасць загінулых пешаходаў не былі пазначаны святлоадбівальнымі элементамі. Па віне пешаходаў адбылося 58 аварый, у якіх 18 загінула і 43 траўмаваныя. На тэрыторыі Маладзечынскага рэгіёну з пачатку бягучага года адбылося 23 дарожна-транспартныя здарэння, у якіх 1 чалавек загінуў, 25 атрымалі цялесныя пашкоджанні рознай ступені цяжкасці. 2 ДТЗ адбыліся па віне нецвярозых кіроўцаў. Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна звяртаецца да грамадзян. Пры руху ў цёмны час сутак выкарыстоўвайце ў элементах верхняга адзення святлоадбівальныя нашыўкі, устаўкі. Аб фактах знаходжання на праезжай частцы і паблізу яе сядзячых, ляжачых нецвярозых пешаходаў паведамляйце па тэлефоне 77 16 56 альбо 102. Ваш званок дапаможа захаваць жыццё. Асаблівая ўвага дзецям, варта паклапаціцца пра іх бяспеку. У абавязковым парадку да ранцы і курткі неабходна прышпіліць флікер, а таксама перыядычна нагадваць правілы бяспечных паводзін на дарозе. Электронны даведнік, інтэрактыўную карту «Мая радзіма Беларусь» прадставілі ў сталіцы. Карта апублікавана на 2 мовах – беларускай і рускай. З дапамогай новага электроннага даведніка Беларусі можна азнаёміцца сімволікай дзяржавы і акунуцца ў гісторыю краіны, даведацца аб старажытных гарадах зямлі беларускай, аб рассяленні продкаў беларусаў, аб народных промыслах і рамёствах, выдатных гістарычных дзеячах, пра найбольш значныя архітэктурныя помнікі. Электронная карта таксама дае магчымасць палюбавацца дзіўнай беларускай прыродай, адправіўшыся ў віртуальнае падарожжа па нацыянальных парках і запаведніках. Акрамя таго, інтэрактыўная карта, упэўнены распрацоўшчыкі, можа быць карыснай для выкладчыкаў і вучняў пры вывучэнні курса «Чалавек і свет». Даведнік, як пазнавальны рэсурс, пашырыць веды пра Беларусь і будзе садзейнічаць фармаванню ўменняў працы з картаграфічнымі крыніцамі інфармацыі, асэнсаванню карты, развіццю прасторавага ўяўлення пра размешчаных на ёй аб'ектах. Знайсці карту «Мая радзіма Беларусь» можна ў сетцы інтэрнэт, запампаваўшы мабільны дадатак «Белкартаграфія» у Play Market або App Store. Гэта ўсе навіны на сёння. Наступны агляд падзей ужо заўтра о 19 гадзіне. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.